Беларускія мястэчкі заўсёды мелі асаблівую прыцягальнасць. Найперш таму, што жыхары гэтых паселішчаў пачуваліся свабоднымі ў палітычных і эканамічных межах краіны, што гарантавала ім магдэборгскае права. Старажытнае месца Высока-Літоўск прыцягальна па-свойму. Тут, як і паўсюль, працавалі бровары і млыны, сыраварні і капцільні. Габрэі прадавалі сукно і трымалі корчмы, а гаспадары маёнткаў займаліся конегадоўляй і садаводствам. Высока-Літоўск вызначаўся тым, што меў рачную флатылію, баржа якой перавозілі тавары да Гданьска і назад, а таксама тым, што сваё права на свабодны гандаль гэта месца атрымала раней за Мінск. Высокае мы наведалі ў лепшую пару года. Раніцы ўжо сталі халодныя, паўсюль адчувалася даспелая восень. Мы спяшаліся пабываць у адным з найпрыгажэйшых куточкаў Беларусі, старасвецкім парку славутых родаў Сапегаў і Патоцкіх. Горад не раз мяняў сваіх гаспадароў. Стагоддзямі гэтай зямлёй валодалі Пяткевічы, Ёткавічы, Хлявіцкія, Трызны і Войты. Аднак менавіта Сапегі пажылі тут больш за ўсіх, 1,5 стагоддзя. І менавіта яны на правым беразе Пульвы, на ўзгорку, узвялі трохпавярховы палац, умацаваны доўгімі і глыбокімі равамі. У гэту квяцістую восень мы спяшаліся захапіць рэшткі таго хараства, што пакінуў пасля сябе бязлітасны час. Калі глядзіш на стадыён збоку крушняў колішняй уезнай брамы, міжволі задумваешся, колькі ж спатрэбілася сілаў, каб так непазнавальна змяніць гэты парк, што раскінуўся вакол магнацкага палацу. Былі знішчаны сотні старых дрэваў, сярод якіх сосны чорныя і веймутавыя, лістоўніцы еўрапейскія і даурскія. У незлічонай колькасці тут раслі то і заходнія, каштаны і букі, акацыі і клёны. Як святыню цяпер зберагаюць высокаўцы дуб пірамідальны, што самотна пазірае на ацалелыя муры княскага палацу. Дозволялось ходить в парк. Парк раньше нельзя было, как сейчас. Вот захотелось, взял и пошел. А тогда нельзя было. Там был забор. Вот за эти высокие вы увидите остатки этого забора кирпичного. Так. Кирпичный забор был. А этот забор окружал весь парк. И поэтому просто так зайти нельзя было. По праздникам народ запускался туда, чтобы дорос. Походил, посмотрел. Ну там было красиво в парке. Сейчас так вот походить по парку, просто таки душа отдыхает. Но много деревьев уже пропало, там очень там редкие деревья были. Это каштановая аллея была там такая, вот она и сейчас есть. Это вот там каштаны эти уже. Вот озеро было красивое, чистенькое, лебеди плавали. Когда нас водили туда на прогулку, то брали мы с собой кушать, как дети, как обычно. Ну вот, покушали, говорю, берите бумажку за собой. Все, прогулялись по парку. Вот это самое, в парке, где футбол играют, так это было обсажено такими деревьями красивых, такие обстриженные были хорошие деревья. Вот. И эти дорожки были почищены, очень красиво было. Парк только взрослым какой-то где-то в выходной день были танцы делали, вот, то по билетам можно было. А так, знаете, какие? Что теперь творится? У нас там же поставили и качели были, все у нас было. А где? Ну, все разломали, все раскинули. Вот поэтому, по-видимому, не разрешали. У пачатку 19 стагоддзя жонка Паўла Сапегі, Пелагея Патоцкая, пашырае старажытны парк і ўзводзіць новы палац, які захаваўся да нашых дзён.
А вось праславіла Высокалітоўск яе ўнучка Марыя Патоцкая. Наша здымачная група завітала да вядомага камянецкага краязнаўцы Рыгора Мусевіча. Вот в этом дворце и жила Мария Потоцкая. Мария Потоцкая – это была очень энергичная женщина, деятельная женщина. Она отдавала себя не только приему гостей, балам, как тогда было принято. Она вникала в сельское хозяйство. Специальные были участки земли выделены, на которых выращивали различные семена, а затем эти семена продавали. Вот. И не только продавали, но и настолько они были хороши, семена, которые выращивались на опытных участках Марии Потоцкой, настолько хороши, что на выставку посылались. У асабістым жыцці Марыя Патоцкая зведала болей гора, чым радасці. Яе муж, граф Патоцкі, у выніку невядомых нам абставінаў пакінуў сваю жонку адну Высокім, прыхапіўшы з сабою сына Якуба. Высокалітоўск паводле тэстаменту можна было перадаць толькі старэйшаму сыну, а не прадаць ці падараваць. Каму застанецца гэты палац з прыслугаю, хто стане владаром гэтых урадлівых земляў? Марыя Патоцкая, як прадстаўніца старажытна-магнацкага роду сапегаў, знайшла ў сабе сілы не толькі захаваць свой гонар, але і праславіць сваё імя далёка за межамі Высокалітоўска. Калі чалавек моцны, калі ён валодае сілай і першай сілай духа, і калі ён мае жаданне штосьці атрымаць і развіць, то такі чалавек будзе дабівацца поспехаў. І я лічу, што Марыя Патоцкая именно таким чалавекам і была. Ведь, скажем так, не стаіць праблема ў тым, што яна асабіста павінна была выпрацоўваць тую дзялку, значыць, сеяць там, збіраць і так далее. Яе задача была арганізаваць гэтае, арганізаваць людзей на тое, трымаць спецыялістаў, якія бы садзейнічалі таму, чтобы гэта ўсё развівалася. Вось і яна гэта і рабіла. Яна ж выпісывала насенне і з замежжа яны атрымлівалі насенне, яны ж пробовали. Это тое, што мы сёння, як, скажем, пытаемся на наших сортах участках рабіць і выпрабоўваць, што нам дасць болей выгодны ўражай, ці гэтае насенне, ці не гэтае. Вось яна ўжо ў тыя часы займалася именно тым, што атрымаецца. І калі яна бачыла, што гэта дае добрыя плёны, што гэта ёсць пэўны вынік ад гэтага ўсяго, яна именно гэта і пыталась і развіваць. Марыя працавала, не пакладаючы рук. Я памяталі, як вельмі энергічную і мужную жанчыну, таленавітую гаспадыню, што лёгка спраўлялася са справамі па ўтрыманні вялікага маёнтка. На тэрыторыі парка яна арганізавала адмысловыя гадавальнікі з бажыны, дзе вяліся доследы па акліматызацыі прывезеных раслінаў і выводзіліся новыя гатункі шляхам селекцыі і гібрыдызацыі. На жаль, мы не ведаем усіх падрабязнасцяў і эксперыментаў, аднак справядліва адзначым, што Марыі Патоцкай удалося вынайсці унікальную формулу, паводле якой насенне, вырашчанае на доследных участках, залічвалася да гатунку элітных.
Мама моя рассказывала, была она, тут Долнево было имение, тоже это их имение было, это Потоцкого. Вот они там работали с отцом. Ну, они корову не могли держать. Ну, свиней они держали, корову они не держали. Вот им давали, например, 3 литра молока каждый день, бесплатно. А кто? И корова стояла в месте, где помещиков этих, вот, пана этого там. Ну, это не сам пан этот Потоцкий, а уже их нет, эти прислуги. Вот, так что кто хотел, работали, жили, неплохо жили, получали зарплату, строили дома. З цягам часу Марія Патоцкая дасягнула неверагодных поспехаў паводле колькасці і якасці насеннага матэрыялу. Прыкладам, у сярэднім штогод яе гаспадарка збірала да 35 тысячаў пудоў збожжа, што паспяхова збываліся ў расійскай імперіі і за мяжою. 35 тысячаў пудоў – гэта больш за 500 тонаў. Згадзіцеся, гэткія дасягненні аднай гаспадаркі, дзе не было яшчэ трактароў і камбайнаў, дзе кіравала жанчына, прадстаўніца магнацкага роду, заслугоўваюць усялякае пашаны. І гэтая адзнака не прымусіла сябе доўга чакаць. У 1896 годзе у Ніжнім Новгарадзе праходзіла ўсерасійская прамысловая і мастацкая выстава. Прадукцыю з Высока-Літоўска адправіла і Марія Патоцкая. І як вынік, вышэйшая ўзнагарода права адлюстравання на сваёй прадукцыі дзяржаўнага герба. Занимались разведением лошадей, то есть занимались коневодством, затем годовлей овец, причем овец тонкорунных. Вот. И все это было у нее в хозяйстве. У наступны год на кіеўскай сельскагаспадарчай прамысловай выставе Марія Патоцкая экспанавала ўжо 10 сартоў ячменю, 4 гатункі лубіну, па 3 сарты гароху і канюшыны, а таксама насенне іншых культурных раслінаў. І зноў заслужаная перамога. У тым жа годзе яе ўзнагародзілі залатым медалём на ўсерасійскай сельскагаспадарчай выставе ў Харкаве. Асобна была адзначана праца нязменна галоўнаўпраўляючага высокалітоўскім маёнткам Ксаверія Бяляўскага. У Парыжы на ўсясветнай выставе яе ўзнагародзілі ўжо залатым медалём. Насенне з Высока-Літоўска было адпраўленае ў Амерыку, у Чыкага, і там узнагарода. Гран-пры Марія Патоцкая атрымала на парыжскай усясветнай выставе ў 1900 годзе. Сканчалася 19 стагоддзе. Пачынаўся новы век. Што прынясе ён гаспадарцы Патоцкай? Новыя дасягненні ў галіне вырошчвання элітных сартоў насення або разбурэнне і заняпад у высокалітоўскім маёнтку. К сожалению, если где-то и воспользовались тем, что делала Мария Патоцкая, ну, может быть, что-то и осталось, но не в наших местах. Это все отвергалось, особенно после 1939 года. Паны, как их называли, помещики, это был антагонистический класс.
это не пролетариат, это не пастухи, это не батраки, а это помещики. А помещики, значит, с этим словом помещик связывалось что-то плохое, некрасивое. И не только неплохое и некрасивое, а за это люди платили своей жизнью. Сын Марыі Патоцкай Якуб, які фактычна выхоўваўся ў далечыні ад маці, вярнуўся ў родны маёнтак. Высокалітоўск цяпер ягоная гаспадарка. Вось толькі з чаго пачаць, за што ўзяцца, каб яе зберагчы і памножыць. Як апавядаюць месцічы, граф Якуб Патоцкі да самай сваёй смерці толькі і займаўся тым, што рабіў грашовыя ахвяраванні. У Высокалітоўску добра памятаюць, як каталік граф Якуб падараваў вернікам праваслаўнай царквы узвышэння святога крыжа магутны звон, што і цяпер гучыць далёка над мястэчкам. Вспоминают люди как раз вот это, то, что я сказал, он колокол подарил. Вы знаете, для людей это очень важно было. Этот жест, этот подарок был очень важный, очень важный. Дело в том, что в Высоком был в то время такой священник, с которым нельзя было не дружить. Дело в том, что был священником отец Сергий, это был такой разветвленный род Дюковых. Отец Сергий Дюков. Он окончил Варшавский университет и был кандидатом права, то есть по-нашему кандидат юридических наук. Но тем не менее был священником. Поэтому они дружили с последним владельцем имения Высоковского, Якубом Потоцким. Вот. И поэтому неудивительно вот такой контакт между православным священником и владельцем имения. Юры Сахарчук усё жыццё аддаў на адукацыю і выхаванне моладзі, што прыязджае да яго высокае па навуку з далёкіх куточкаў Беларусі. Ягоныя навучэнцы з павагай ставяцца да патрабаванняў дырэктара. Акрамя спецыяльных дысцыплінаў, Юры Сахарчук вучыць дзяцей любіць і берагчы мінулае свайго краю. Цікавіўся, па-першае, не таму, што я там гісторык па натуры, не. Это мой край. Таму што я нарадзіўся ў гэтым маленькім гарадку высокім. Тут маё прайшло дзяцінства. Я і дзяцей вучу. Заўсёды кажу так. Нельга любіць сваю радзіму, пакуль вы не навучыцеся любіць сябе. Вось калі вы навучыцеся любіць сябе, навучыцеся любіць свой дом, сваіх бацькоў, ганарыцца сваёй вуліцай, мясцінай, дзе вы нарадзіліся, сваімі продкамі, вось тогда вы станеце людзьмі, якія будуць любіць і сваю радзіму. Мы не бераглі тое, што мелі. І нават тое, што маглі зберагчы, яно потым разбуралася, таму што мы шкадавалі грошы ўлажыць сюды. Так, як і тут, мы стаім, вось маёнтак. Усюды ён запісаны, як Белы палац Патоцкіх. Белы палац. Все, да, белы палац, мы можем паглядзець, ён белы. Ён пабелены, ён белы палац. Але ў якім он стане? Значит, калісьці пачалі яго, значит, рэканструкцыю. Частку крыши вот выканали, заменили, остатнюю нет. А все то, что там внутри, сколько там было разбурано, сколько там было разобрано. Разбирали все, той, кто там был. Стояли пограничники, яны частку разобрали.
Ось. Пачалася школа-інтэрнат, яны частку разабралі. І ў канцы канцоў там же былі мазаічныя палы, ад іх нічога не засталося. Мы сегодня много говорим о том, что треба развивать туризм. А чтобы развивать туризм, треба показывать, чего люди сюда приедут. Спросили глядеть, как сказал былый консул Польши Ромуальд Кунат, пенькны руины, значит, так пенькны руины, яны никому не потребны. Руины можно создать у своим дворе, сесть перед лавочкой кирпича набить, сидеть и любоваться. Гляди, как это кирпич красиво лежит. Так и это. Вот и все. А треба это все зробить. Що ж тут? Тут може бути картинна галерея, тут може бути музей якогось быта, щось ще, що тут собрати, значить, як тут жили. Музей селянства белорусского, значит, белорусского Полесья. Конечно, мы тут на ускрайку Полесской зоны, значит, относимся уже. А лишь у нас тут есть и свои самобытные, я кажуть, и речи, и все остальное. Еще можно много чего назбирать, и много чего можно зробить. А было только ожидание. Вот это здание, которое сейчас все собирается реставрировать и не проявляет особого рвения в этом направлении, это как раз и то место, где не надо делать. Там, да, были красивые картины у Потоцких. Потом эти картины перекочевали в костел, а из костела, когда его разрушали и делали спортзал, то исчезли в неизвестных направлениях, а часть даже на свалку выбрасывалась. Мне известен такой случай, когда одну из икону Ченстаховской Божией Матери, человек нашел на свалке. Старинную, редкую икону. Вот это, я еще раз говорю о том, что вот это здание, это как раз то место, где нужно сделать музей растениеводства, семеноводства. Вот. И присовокупить не только то, чего достигла Мария Потоцкая, но и чего достигло сельское хозяйство у нас, в районе, на Каменеччине. Вот что нужно делать. А то ведь этого нет. Дасягненні, зробленыя Марыяй Патоцкай у сельскай гаспадарцы, цяжка перацаніць. Здавалася, што ейны велізарны дослед па вырошчванню сартавога насення, збожжа, траў і карняплодаў ацэняць пакаленні будучых гаспадароў. Аднак гісторыя склалася далёка не так, як нам бы таго хацелася. Другая сусветная вайна, а за ёй і прынцыпы вядзення савецкай гаспадаркі не пакінулі і следу ад тых унікальных эксперыментаў, што праводзіла Марыя Патоцкая. Што нам засталося ў спадчыну ад гэтай вельмі працавітай і таленавітай жанчыны? Бадай што нічога, хіба толькі апусцелы сядзібны дом, што і сёння стаіць беспрытульны і халодны. А таксама вось гэтая каштанавая алея, якая яшчэ памятае лёгкія крокі сваёй былой гаспадыні.